А всім остатнім, по-моему, нормальным пацанам національних ідеїв не засталося. Мы будем вместе, даже если в этом не будет никакого смысла. Захавацца як нацыя. Вось адзіная нацыянальная ідэя, якая можа быць. Это такая взаимный обмен одами. Как хорошо мне с тобой, о, белорус, прекрасный ты. Што тычыцца любові, да, то гэта не ідэя, таму што любоў — гэта дадзенасць нейкая, гэта тое, што я не асэнсоўваю. А, понимаете, национальная идея — это такая защита на случай какой-то страшной экстремальной ситуации. І чуваки, которые внутри твоей краіны, таксама не разумеюць. Типа, мы же там Касцюшка, что? А яны просто не пра нацыю, яны пра насельніцтва. Тут там Беларусь павінна займацца нейкімі велічнымі праектамі. Значит, людзі наогул ніхера не разумеюць, для чаго іх у тым ліку нараджала мама. Велічныя праекты, яны не дэкларуюцца, што мы павінны займацца велічным праектам. Яны ці нараджаюцца ад крутой эканомікі і людзей, які ў стане сакумуліраваць бабло і зрабіць штосьці крутое за бабкі просто. Ці наогул не трэба гэтым займацца. Слышал такую нагорную проповедь. Иисус, белорусский Иисус Карпов вышел на гору, и вокруг него расселись ученики, и он им начал говорить, типа там, уважай белоруса за то, что он белорус. Я не так не кажу, это ты так кажаш. Это самое, учи белорусскую мову, ешь белорусскую кухню, борони свое. Идея X на Еврорадио. Вітаю, у эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэі Х». Для вас у студыі працуюць Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Працягваем, як любіць казаць Максім, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Сёння у нас у гасцях, як правильно нават назваць? Чалавек рыхтаваўся да эфіра. Зробіць выгляд, што типа, ну як же правильно вас назваць? Ну, можа, ёсць нейкая адмысловая... Арганізм мужчынскага роду, Станіслав Карпаў. Блогер, Стась Карпаў. Стась, прывітанне. Привет, пацаны. Нацыянальная ідэя. Ўсё ж такі, ваше меркаванне, Стась, ці патрэбная яна беларусам? Ну, я-то лічу на самой справе, што нацыянальная ідэя, па сутнасці, гэта такая, такі канструкт, які да рэальнага жыцця мае такое ускоснае дачыненне. Па сутнасці, я не вельмі веру ў яе наяўнасць, нацыянальнай ідэі, нацыянальных ідэй, у прынцыпе. Я лічу, што ёсць, трэба раздзяляць, ёсць інтарэс інтэрнацыянальны. Што такое нацыянальная ідэя, я разумею не зусім. Ёсць інтарэс насельніцтва, ёсць інтарэс нацыянальны. Інтарэс нацыянальны, ён шырэй, чым інтарэс насельніцтва. Можам пасля больш падрабязна пра гэта пагаварыць. Нацыянальная ідэя гэта, ну, гэта ці, ведаеце, ёсць такая гульня цывілізацыя, там, да, ты павінен хуценька развіцца, каб застолбіць адну з 8 рэлігіяў, да, калі ты не паспеў, то табе і не застанецца, да. То бок, ну, там, допустим, у американцаў нацыянальная ідэя — это несці дэмакратыю, да, у России, там, допустим, нацыянальная ідэя — это быть, типа, самымі охренительно духовными, там, да, это вот ахоўнікі духовнасці. А всім астатнім, по-моему, нормальным пацанам, нацыянальных ідэяў не засталося, і гэта нават пры тым, што нацыянальная ідэя России супярэчыць нацыянальным інтарэсам, а нацыянальная, як зараз паказвае, по-моему, палітыка Трампа, ідэя Амерыкі супярэчыць нацыянальным інтарэсам Амерыкі. Да, то бок нацыянальная ідэя можа нават вступаць, по-моему, в нейкі канфлікт з нацыянальным інтарэсам, і тым больш інтарэсам насельніцтва, які, як я ўжо казаў, по-моему, вузейшы за нацыянальны інтарэс. А астатнія пацаны, ну, типу там беларусаў, да, допустим, а яшчэ лепей там якім-небудзь фінам, у іх ёсць нацыянальны інтарэс, але няма нацыянальнай ідэі. Нацыянальная ідэя можа быць якраз такі ў такіх няшчасных нацый, як беларусы, але гэта, блин, такая штука, типу там, захавацца як нацыя. Вось адзіная нацыянальная ідэя, якая можа быць. Ну, яна же і нацыянальны інтарэс, конечно, гіпертрафіраваны. Але трэба разумець, што нацыянальны інтарэс і нацыянальная ідэя захавацца як нацыя, ну, гэта адзіная нацыянальная ідэя ў Беларусі, якую я бачу, захавацца як нацыя, всё. Больш ніякай ідэі быць не можа. Але пры гэтым, трэба разумець, што, ну, гэта як, ну, вот калі чалавека склала там ужо ў 3 разы, допустим, я там бухаў, курыў, вось, і вось яго скукожыла нарэшце. І ў гэты момант у яго з'яўляецца, ну, інстынкт, які называецца там, самазахаванне, да? То бок ён адразу пачынае думаць пра ЗОЖ, пра то, як яму трэба там разагнуцца, ўрэшце рэшт, там добра кушаць, не курыць і не бухаць. І да той мяжы, пакуль ён, значит, там, калі яму пашанцуе, ён разагнецца і адчуе сябе нармальна, вось да гэтага моманту яго будзе страшна яго круціць ягоная асабістая чалавечая ідэя, значит, там, ну, выжыць. Калі ён сябе адчуе нармальна, Ягоная ідэя выжыць як арганізму адыдзе на другі план, і ён будзе займацца іншымі, больш важнымі для сябе рэчамі. Той самы беларусу. У нас зараз ёсць нацыянальная ідэя выжыць як нацыя, але, ну, гэта ідэя не універсальная. У кожнай нацыі, калі яна з'яўляецца пад пагрозай знікнення, ну, яе как бы нацыянальная ідэя одна і тая ж. Ну, вось всё. Вот я слухаю Стася, і гэта не першая наша праграма. Я ўжо чуў ад Максіма падчас мінулых праграм пра рускую нацыянальную ідэю. І вот тое, што сказаў Максім, чалавек з России, яно не супадае з сфармуляванай рускай і нацыянальнай ідэяй Стасем. Скажем, калі пра амерыканскую нацыянальную ідэю, то я чытаў, што іх галоўная нацыянальная ідэя у тым, як чысцільшчык абутку можа стаць мільянерам. Увогуле, вот калі Віктора Марціновича прыгадаць, які сказаў, што пошукі нацыянальнай ідэі падобныя на шызафрэнію, вот я зараз вот упэўніваюся, слухаючы Стася, што, можа быць, мы сапраўды зараз тут нейкай шызафрэнічным дзействам займаемся. Ну, знаете, это как в браке, да, вот тебе, допустим, там исполнилось, ну, там, не знаю, 28 лет, и вроде бы пора уже жениться. Ты оглядываешься, находишь девушку, которая тоже примерно в таком же возрасте и примерно с твоим же, ну, там Вот як Россия это адбываецца. Да. Такая безвыходность такая. Да, ну вот пора. Не, ну это у всех так. Пора, значит пора. Значит, ты подходишь, как вы заключаете брак? Да, вы же, когда подходите к людям, вы говорите: «Смотри, у нас есть с тобой общий интерес», вот как Стасик говорит. Общий интерес создать семью. Я Роман готов. Горюнов. Да. Девочка, у нас с тобой есть общий интерес. Тебе 28, мне 28, тебе пора, мне пора. Ну, Я типа, давай. Чакайце, я спрабую зразумець, як это да нацыянальнай ідэі якое Ну, просто, дачыненне мае. Это коитус, я так разумею. Ну, до этого все видно. Да. То есть, в общем, получается, что вот отношения между людьми, о которых говорит Стась, отношения между белорусами, они продиктованы общим экономическим, политическим, социальным интересом. Мы выживаем, и, выживая друг с другом, да, мы выживаем с друг другом, ну, просто, знаешь, нас просто вот нужда связала. Да, вот просто по-другому мы не выживем, поэтому нам приходится объединяться. А национальная идея, она говорит о том, что мы мало того, что выживаем вместе, мы еще и любим друг друга. Да, это больше, чем нужда, это больше, чем экономическая необходимость. Мы будем вместе, даже если в этом не будет никакого смысла. Да, вот, собственно, нормальный брак чем отличается? Нормальный брак, вот, влюбленность, которая там тянется долго, может быть, даже если повезет, до самой смерти, да, она говорит о том, что как бы мы не можем друг без друга, да, и это то, что называется нация. Это вот как бы вот люди, которые не могут друг без друга, им друг без друга будет неудобно. Да, а вот когда вот говорят о национальном интересе, это, знаете, это вот примерно то, о чем Чмырь говорил. Да, мы вместе, потому что вот мы, ну, как бы вот есть контракт, и мы по контракту, потому что это рационально, потому Не, что гэта пытанне дэфініцыі на самой справе, тому что я-то не укладываю тыя самыя, скажем, Просто смотри, давай, сэнсы, да, вось у нацыянальны інтарэс, і я не укладываю тыя самыя сэнсы ў нацыянальнай ідэі, потому что для мяне, па-першае, я сыходжу просто з таго, што нацыі утвараюцца, да, і адчуванне нацыі патрэбна человеку, тому што ему патрэбныя межы сваёй адказнасці, да, это межы адказнасці маёй кватэры, межы адказнасці ў маім горадзе, межы адказнасці ў маёй краіне, і чалавеку трэба, каб все гэтыя канструкты былі канечнымі. Ўрэшце рэшт, человек не можа адказваць за ўсё. Таму яму трэба як бы межы, і вось менавіта з гэтых межаў адказнасці фарміруецца такая вось інтравертыўнае ўжо пачуццё, што вось тут у меня межа адказнасці, тут у меня межа адказнасці, а вось заканчивается, а ўнутры это все мои межы адказнасці, да. Але што тычыцца любові, да, то гэта не ідэя, таму што любоў — гэта дадзенасць нейкая, гэта тое, што я не асэнсоўваю. Таму я бы, калі мы вось размаўляем менавіта пра ідэю ў разрезе любові, я бы все ж таки гэта разделял, потому что ідэя — гэта тое, что я могу посидеть, асэнсаваць, пераасэнсаваць і неяк паўплываць і скарэктаваць на сваю ідэю, да. А любого пачуццё там судачынённасці, і гэта тое, что я не кантралюю. Просто, понимаешь, вот когда мы сейчас говорим о национальной идее Беларуси, я говорю о том, что это, в общем, это то, что производное от любви, да, и, в общем, национальная идея Беларуси — это как песня песней Соломона. Да, вот есть в Библии такая книга «Песнь песней», там, где Соломон Ее написал царь Соломон, и там парень, молодой человек и девушка, они друг другу поют оды, да, как ты прекрасна, как ты прекрасен, как хорошо мне с тобой, как нам вместе замечательно. Ну, эротичный еврейский фольклор, да. Да, собственно, такие вот эротичный, в общем, примерно так же устроена и национальная идея, да, это такая взаимный обмен одами, как хорошо мне с тобой, о, белорус, прекрасный ты, да, или как мне замечательно с тобой, о, белоруска, а всех остальных не существует, потому что вот эти границы, о которых ты говоришь, да, вот как бы вот край, вот самые дальние люди, к которым я чувствую любовь, близость, какую-то эмоциональную... Так, а при чем тут идея национальная? Я все-таки Я просто объясняю, что национальная идея — это вот такая ода любви, да, и... Так почему она идеей называется? Ну, это национальное почуццё, да? А идея все-таки это то, что формулируется, и то, это некий план. Да? Гэта ці нейкія парадыгмы паводзінаў, гэта нейкая інтэнцыя да руха кудысьці па нейкім вектары ўрэшце. Ну, калі пачытаць разумных людзей, то у іх ёсць такое адно з вызначэнняў, што нацыянальная ідэя, яна павінна тлумачыць духоўную місію нацыі. Вот можна пра беларусаў казаць, што вот нам трэба сфармуляваць, якая ў нас духоўная місія? Давайте так, місія гэта нешта экстравертыўнае, да? Это тое, што я падаю як прадукт, да? Кудысьці вонкі. Ці бывае ўнутраная місія? Ну, просто няма часу зараз, по-моему, на гэтую тэму разважаць, тут трэба падумаць. Таму што, глядзіце, што тычыцца, вось Максім казаў пра ступень судачынённасці з іншымі людзьмі, то яшчэ раз, Беларусі, калі мы кажам пра Беларусь, да, як пра дастаткова унікальную сітуацыю, ну не тое, што там адзінкавую, але больш-менш рэдкую, то все ж таки нацыянальная ідэя, яна выпрацоўваецца, ну гэта як нейкі резонанс, камертон, то бок ты павінен не сам яе для сябе сфармуляваць, а яна як бы нараджаецца ў той момант, калі ты разумееш, наколькі ты у сваіх адчуваннях, інтэнцыях супадаеш з суседам па лесвічнай пляцоўцы і суседа па лесвічнай пляцоўцы на другім канцы тваёй краіны, да? І вось гэтае резонирование, акустыка вось гэтая, яна як бы знутры сябе нараджае, можа быць, нейкую, я не ўпэўнены, што гэта можна называць зноў жа ідэяй, але нейкую нацыянальную, ну нейкую нацыянальную адметнасць, разыначку. Калі мы кажам пра Беларусь, то у нас няма акустыкі, у нас няма резонансу. Мы не можам адчуць, ну, прынамсі так, у нас такое Ты хочаш сказаць, подводны свет. У беларуса да беларуса няма ніякіх вот таких... Ёсць, але мы жывем у вельмі у маленькіх кластерах. І у нас такі подводны свет, калі акустыка вельмі слабая, прынамсі для чалавечага вуха. І мы не ў стане вось так нітачкамі вось гэтымі хаатычна злучыць розныя канцы сваёй краіны, таму што ёсць канкрэтныя межы адсячэння, ёсць абсалютныя межы глухаты. І таму я нават вось на ўзроўні вось гэтай любові і судачынённасці адзін да аднаго, я нас не зусім у стане як бы гэта спрыняць як ідэю, таму што проста, ну, у нас такая сітуацыя. Знутры мяне ёсць пачуццё любові да маіх суграмадзянаў, да беларусаў, настолькі, наколькі я ў стане ў сабе, значит, там, акумулировать гэтае пачуццё. Але я не ўпэўнены, што яно ўзаемнае, я не ўпэўнены, што яно тоеснае, я не ўпэўнены, што яно не заканчваецца на межах майго фейсбука. Я такі не адзін. То бок вось гэта таксама перашкаджае. І зноў жа, я не ўпэўнены, што гэта ідэя. Ну, мы размаўляем пра любоў да сваіх суграмадзянаў, да, окей, але гэта не ідэя. Чакай, а ўвогуле, ты вот зараз гаворыш пра кластары такія, на якія падзелены беларускае грамадства ўнутры сябе. Атрымліваецца, што нейкай такой, нават пры вялікім жаданні і імкненні ўсіх распрацаваць агульную нацыянальную ідэю, якая будзе прынятая усімі гэтымі кластарамі, немагчыма. Ну вот я же глядел один из ваших папярэдніх эфіраў, вы там ставили выступление Лукашэнкі, які сидзіць, бедняжечка, і чухае патыліцу, што ж мне беднаму рабіць, я не ведаю, ці выпрацаваў я там нацыянальную ідэю, напэўна, не выпрацаваў, будзем сидзець на попе і далей чакаць, можа, яна сама выпрацуецца. І все гэта было бы міла на самой справе, але праблема-то ў тым, што чувак с аднаго боку двумя ножкамі упіраецца для того, каб гэтая нацыянальная ідэя, нават калі мы Ну, прымем ваши дэфініцыі, не выпрацавалась, таму што ён же такі, ён же сепарыруе всіх ад усіх. Ему трэба якраз такі, каб людзі, ну, выпрацоўвалі ўнутраны канфлікт і не чулі адзін аднаго, як бы каб былі кепскія, былі добрыя, былі беларусы, былі рускія са знакам якасці, былі там нейкія запраданцы там і так далей. Ну, гэтым же ягоная ідэалогія, каб ён, ну, каб ніхто адзін з адным не пасябраваў. З іншага боку, ён бы мог сказаць, пагадзіцца со мной, допустим, сказаць, что беларуская нацыянальная ідэя на дадзеным этапе, прынамсі, гэта выжыць як беларуская нацыя, гэта не быць там, не ведаю, нейкай нацыянальнай адметнасцю в рамках там Великой Российской империи, скажем, да, а быть менавіта вот самастойнай беларускай нацыяй, якая можа конкурировать с іншымі нацыямі як карпорацыя, допустим, на рынку. Ну, ён не можа гэтага сказаць, потому что ему придется признать, что я 20 гадоў па сутнасці гэтую нацыянальную ідэю знішчаў, потому что, ну, як, ну, што ён робіць для захавання беларускай нацыі? Да. Таму ён робіць круглыя вочы, вось, і маша сваімі гэтымі ручкамі. Ну, в любым выпадку, вот мне падаецца, такая выраз «нацыянальная ідэя выжыць як нацыя», вот яна как-то вот ўсё ж таки гучыць не вельмі добра. Ну, выжить. Знаешь, вот свобода, равенство, братство. Вот чым вот непрыгожая нацыянальная ідэя, а тут «выжыць як нацыя». І вот такія бедныя, несчастные, дайте нам выжить. Не, ну, я яшчэ раз скажу, калі вы адчуваеце сябе, у вас там тахікардія і ціск за 200, но вы можете себе ставить іншыя задачи. Ну, конечно, вы можете себе ставить задачу выиграть полумарафон, допустим. Але я б на вашем месте, допустим, ну, все ж таки хутчэй поставил бы себе задачу не дать дубу ближайшие там пару месяцев. Вось. Ну, может быть, яна не прыгожая, але я не разумею, што яшчэ беларусаў як нацыю можа клапаціць на дадзены момант. Я яшчэ скажу, вот есть интерес насельніцтва. Это офигительная штука. Дарэчы, вот я могу по моих назіраннях, чаму беларуская МЗС, ну, Министерство замежных справ, такое прикольное. Таму што все нацыі і все міністэрствы замежных справаў нармальныя пацаны, якія жывуць у шызафрэнічным абсалютна свеце. Яны павінны, прашу прабачэння, яны павінны улічваць безліч ірацыянальнасцяў нацыянальных, з якімі яны сутыкаюцца па сваіх роду занятку. То бок ты там приезжаешь в Польшу, и ты не можешь сказать, что типа мы там противные поляки, вы там нас ассимилировали. Ты павінен сказать, что у нас там было 200 годов там братэрства. Приезжаешь в Россию, не то, что мы там з імі воевали там 1000 годов. Не, там, вось у нас там, мы там с вами сябравалі в засос, там обдымались. Ну, и ты как бы говоришь абсолютно некий. Вот ваш Смоленск, вот ваша Вильня, там, вот ваш Белосток, там, мы так рады, что яны квітнеют, там. Ну, это як бы. Але таму што гэта ты як бы разумееш, што есть нацыянальныя інтарэсы, якія як бы не прагматычныя, не рацыянальныя, ты жывеш у гэтым свеце, боже, боже, ты аднаму то, помнік Касцюшку, я не павінен дазволіць нейкім чувакам поставить помнік Касцюшку, штосьці там на написать Швейцарии, боже, я просто с выпученными вачами бегаю, у меня просто день стресс, разумееш? А калі ты прадстаўляеш насельніцтва, ну, это я да гэтага казаў, як ты прадстаўляеш нацыю, да, и судачыняешься с людьми, якія прадстаўляюць нацыі, ты просто жывеш в постоянном стрессе. А калі ты прадстаўляеш насельніцтва, то тебе кажуць: «Мы не хочем, каб ваши там типа пацаны пабудавалі помнік, поставили помнік Касцюшку». Ну, и что? Калі я прадстаўляю інтарэсы насельніцтва, то інтарэс насельніцтва — гэта зарабіць бабла, атрымаць паслугі на гэтае бабло, ну і забяспечыць сабе там нейкі ўзровень жыцця. І калі ты міністэрства замежных спраў і прадстаўляеш інтарэс насельніцтва, ты кажаш: «Помнік Касцюшку, хренюшку там не поставили, окей, так, бульбу куплять будете нашу? У нас гниет». И эти чуваки, которые там, яны не разумеюць, что это такое. И чуваки, которые внутри твоей краіны, таксама не разумеюць. Типа, мы же там Костюшка, что? А яны просто не про нацию, яны про насельніцтва. Інтарэсы насельніцтва трындец якія прагматычныя. Інтарэсы нацыі гэта сплетение рацыянальнасцяў. Таму наше міністэрства замежных спраў пра насельніцтва, за гэта мы яго, ну, не тое што любім, за гэта я ад яго охреневаю просто на самой справе. По поводу того, что говорить от лица нации, там куча всякого иррационального. На першы погляд, Ну, и на першы, и на другі. Как бы тут нужно еще, вот с одной стороны, да, согласен с тем, что простому человеку никакой памятник Костюшки не нужен. С другой стороны, понимаете, национальная идея — это такая защита на случай какой-то страшной экстремальной ситуации. Вот, Нацыянальнае пачуццё. Вот финнам хватило национальной идеи, да, вот можно сравнить там Финляндию и соседнюю там через Финский залив Эстонию. А финны, когда советские войска двинулись к ним, они все-таки выставили армию. Там большой процент молодых людей в Финляндии просто погиб. Но, тем не менее, благодаря финской национальной идее, Да? какая бы она смешная ни была, о великих А давайте прекрасных финнах, сформулируем, давай, Максим, сформулируем с тобой. Все-таки финны смогли построить свой приятный, замечательный капитализм, сейчас Да хрен наслаждаются с ним. жизнью. Да я просто поцелую тебе зараз просто в обидве щечки. Супер! А теперь давай сформулируем, як вербалізуецца нацыянальная ідэя фінаў у той момант, калі на іх пруць там рускія танкі. Захавацца як нацыя. М? Правильно? То бок у стрэсавай сітуацыі сапраўды у нацыі з'яўляецца тое, што называецца нацыянальнай ідэяй, але яна як гандон налазіць на абсалютна любы памер нацыі і фармуліруе, і выглядае яна прыблізна аднолькава, пахне яна аднолькава, может быть, с усиками и без. І вербалізуецца яна так: выжыць. Слушай, а зачем мне выживать в качестве только нации, если я могу разбежаться, как эстонцы сделали, да, я физически выживу, да, я не умру на фронте. Правильно, таму я адразу сказал, што ёсць інтарэс насельніцтва, я яшчэ раз сказал, гэта, можна і разбегчыся, праблемаў няма. Ёсць інтарэс нацыі, ён уключае в сябе інтарэс насельніцтва, то бок паслугі, там, бла-бла-бла, заробак, бабкі там і так далее. Плюс захаваць сваю нацыянальную ідэнтычнасць, сваю нацыю, калі чалавек прызнае гэта каштоўнасцю. Калі чалавек не прызнае гэтай каштоўнасцю, типа там вот Філіп, наш дарагі чмырь, по-моему, ён як бы не лічыць, то тады пытанню няма, можна і разбегчыся. Просто прагматычна ён-то прыбяжыць туды, дзе калісьці была жопа, а летом стало нормально. А стало там нормально роўна таму, што гэтая парадыгма разбегання, яна не была прынята ўсімі людзьмі, и там люди упирались двумя лапками в родный грунт для того, каб там стало добра. Да? А Филипп хочет туды приехать и зрабіць выгляд, что ён таксама мае дачыненне до того, что там теперь не такая срака, як у нас, допустим. Гэта нармальны паразітычны погляд хіпана, які лічыць, што ад таго, што ён там сидит, дубасит свой косячок и кажа там, типа, там, давайте там каханнем, а не войной займацца. И ён лічыць, что от ягонага дубашання косяка на самой справе все проблемы вырашатся. Но яны вырашатся толькі таму, что 99% насельніцтва сидят и херачат там на заводах, грубо кажучи, каб ён мог один, ці два, ці три дубасить свой косяк. Ну да. Просто вот я вот сейчас уточнил, это, по-моему, важный момент. Ты сейчас сказал, что финны приняли решение, что это было рационально, они осознали свою выгоду в качестве... Я такого не казал. Вот. Просто мне так кажется, что решение финнов не отдавать свою землю советской власти, это было именно ощущение любви к этой земле. Конечно. Да, то есть они не сидели со счетами, не сидели с калькуляторами. Не, я такого не казал. Их толкало на фронт, на линию Маннергейма и дальше вот в этих зимой мерзнуть, там, воевать. Именно ощущение любви, да. Они сражались за эту землю как парень, там, не знаю, там, как Ромео за Джульетту и Конечно. Джульетта за Чаму Ромео. я павінен сысці со сваёй землей? Это же, ну, як бы гэта пачуццё прыніжанасці. Один человек можа переступить праз свою прыніжанасць и сказать: да, окей, у меня няма шансаў, я отваливаю, там, еду и буду плакать там и писать полонезы там по страчанной радзіме по сваёй. Окей. Хотя не, ну, до Агинского гэта не мае дачынення. А можно як бы упертыся и сказать, что ну да, окей, я буду гінуць. И, конечно же, на погляд вялікай колькасці людзей гэта ірацыянальна. Паміраць, за што, за нейкую хімеру там і гэтак далей. Але просто гэтыя людзі лічаць, што калі яны сябе выдзяляюць, скажем, з гэтых ірацыянальных людзей, то калі б усе былі настолькі ж рацыянальнымі, як яны, то ўсё бы атрымалася. Але на самой справе, хутчэй за ўсё, яны бы просто сутыкнуўшыся з такім вось ірацыянальным грамадствам, якое папёрла ардой, ну, всё, закончилась бы наша цивилизация. Як бы гэта паразітычны, гэта, ну, такі погляд аскарыда, якому, в принципе, ну, похеру, якую печёнку ему проедать там і ў якім страўніку бултыхацца. Ну, окей, няма пытання. Максима, вот давай прыгадаем, скажем, Адам Глобус сфармуляваў сваё бачанне нацыянальнай ідэі двумя словамі: барані сваё. Тая ж самая прафесор Юлія Чарняўская сказала, что, магчыма, наши ўнукі як нацыянальную ідэю падручнікі запішуць вот гэты лозунг, які мы зараз чуем даволі часта: «Жыве Беларусь». Ці не пра тое ж кажа і Стась, вот этом вот выжыць? Ну, просто тут нужно, просто как бы вот, я так и не понял, для Стаси нужно выяснить вот это вот, это выжить, это рациональный интерес, это результат какого-то бизнес-плана продуманного, или это просто ты просто не можешь по-другому, потому что ты находишься в состоянии влюбленности в свою нацию, в свою землю, в свой язык, в свою историю, и ты вписываешься во все это, ну, в защиту Беларуси. Да, конечно. И тобой руководит в первую очередь любовь. Да, в первую очередь сильная эмоция, которой ты внутри себя даже противостоять не можешь. Ну, по большому счету. Безумоўна, у момант небяспекі рацыянальная пазіцыя чалавека — гэта свальваць. Ну да. Асабліва калі ты разумееш, што шансаў мала, як у выпадку прыведзеных табой фінаў. Ну, там шансаў сапраўды было не шмат. І натуральна, але просто чалавек так блин, просто праблема тым, что калі мы пачынаем размаўляць про любую нацыянальную ідэю, трэба спачатку разабрацца і хаця бы аднолькава ўспрымаць, что такое псіхатып, фенатып чалавека, наколькі для яго важная сацыяльнасць і гэтых далей. Таму калі вы размаўляеце, допустим, с Філіпам, вы пачынаеце размаўляць адразу про реакцыю чалавека на ягоную там, ну, там, на нейкую пагрозу, но ну, мы як бы не можам зразумець, ці аднолькава мы разумеем чалавека. Вось ён чалавека успрымае зусім не так, як я. Я разумею, што чалавек у вялікай ступені гэта, ну, не праграміруемая такая істота, не камп'ютар з перфакартай в галаве. Натуральна, калі на яго там, ну, не ведаю, нейкая там навала, ці культурная навала, ці навала канкрэтна вайсковая пагроза, ён бы мог натуральна сваліць, ён павінен так зрабіць. Але ён так не робіць, таму што гэта, таму што, да, любоў, абсолютно верно, таму што гэта любоў. Яшчэ один момант, ну, это может быть такое, да. Слушайте, извините, я сформулирую белорусскую национальную идею. Если мы говорим о любви, возлюби белоруса, люби белоруса как самого себя. А чем белорусская от не белорусская Если ты белорус, да, возлюби белоруса как самого себя. Да, за то, что ты сам белорус, и возлюби другого белоруса, потому что он тоже белорус. За его белорусость. Ведаеш, вот есть такая характарыстыка беларуса, ну, такая жартоўная, что вот я люблю свайго суседа, але вот як прыемна, что у яго корова сдохла. Вот где-то вот. Таких анекдотаў про сябе, по-моему, все рассказывают так крыху. Так. Ну, у той ці іншай ступені. По-моему, все сами себе абвінавачваюць. Ну, любые самаіранічныя, рэфлексіўныя людзі вакол сябе бачаць, ну, адмоўныя рысы сваіх народаў, яны зноў жа супадаюць на ўзроўні абсалютна чалавечым. Там гэта ж все біблейскія штучкі на самой справе. Такім чынам, все ж таки вот ад самага пачатку сказанае табой, в прынцыпе, сфармуляванае тваё бачанне нацыянальнай ідэі: выжыць як нацыя. Вот можна, ну, как бы і напрыканцы нашай размовы пакінуць вот гэта як асноўную тэзу, ці ўсё ж таки зараз вот Максим там нешта там? Я лучше придумал: с любимыми не расставайтесь. Вот белорусская нация: ты любишь белорусов, да, с любимыми не расставайся. Тут ничего героичного вот такого вот няма, да, ладно. А выжить як нация все-таки вот ну, ёсць пэўная. Ну, давайте так: вот ты бы хотел, каб Беларусь была якой? Вот ты бы хотел, каб яна была гераічнай, там, обосравшись, там, запустила касмічны карабель, там, я не ведаю, да, там, и, ну, что яна павінна зрабіць? Колонизировала, там, Брестскую вобласць на Марс запустила отправила? Уже там не корабель, ну, спадарожнік. Ну, что, ну, я не ведаю, что, самый вялікі танк выпустила, я не ведаю, что мы павінны зрабіць. Калі краіна дэкларуе у выглядзе нейкіх шызікаў там этих там, которые эти бледные зомби наши там СМХ клаба, что там Беларусь павінна займацца нейкімі велічнымі праектамі, значит, людзі наогул ніхера не разумеюць, для чаго іх у тым ліку нараджала мама. Велічныя праекты, яны не дэкларуюцца, што мы павінны займацца велічным праектам. Яны ці нараджаюцца ад крутой эканомікі і людзей, які ў стане сакумулировать бабло і зрабіць штосьці крутое за бабкі просто, ці наогул не трэба гэтым займацца. Калі пачынаюць размаўляць пра велічныя будаўніцтвы усялякія там і планы, это значит, что краіне срака просто, потому что значит, что больш яна не ў стане зрабіць нічога, яна не стане выпусціць туалетнай паперы, блин. То есть ад гераічнасці ты уже прапануеш адмовіцца? Вот. То есть я не веру просто, да любви, прапанаванай. Я не верю, что ты, калі думаешь про Беларусь, твои мары, думаешь про яе як Дермант, что мы там. Будем вставать в 6 раніцы и идти херачить там для того, как выпустить лишний винт, каб нарэшце эта херовина там у нас хотя бы на 200 метров подлетела, миллиардтонная. Не, мы же кажам про утульны европейский культурный там, город, краіну с вялікай колькасцю культурных кластераў, каб мы хадзілі, нам было комфортно, каб мы не думали, блин, як бы гэта на жратву бы нам хапіла, да? Каб у нас была нормальная медыцына. І ў гэты момант, калі мы будзем все размаўляць по-беларуску, нам не трэба будзе нават абмяркоўваць нацыянальную ідэю, таму што мы будзем абмяркоўваць нацыянальныя задачи. Нацыянальная задача — гэта будзе канкурировать з іншымі нацыямі на межах, якія будуць пачынацца там, дзе будзе заканчиваться межа нашай адказнасці, пачынацца межа іх адказнасці. Будзем канкурировать як карпорацыі ці, наадварот, кооперироваться для нейкіх там нехеровых велічных проектаў, допустим, да, там, ну, сумесны андронны коллайдер, допустим, андронны коллайдер там захерачить там, каб паглядзець, як эта херовина там круціцца, да, супер. Ну, але гэтым не трэба нацыі займацца, разумееце? Для гэтага ёсць там пару людзей, якія выдзеліць там, скінуцца там по пары там сотен мільёнаў даляраў з бюджэта, які у нас ад гэтага не скукожыцца да размеру, памеру разыначкі, да? Вось, ну и все, и нормально. И я буду подыхать со счастливой усмешкой на вуснах, калі я хотя бы одну десятую частку гэтага там рая, які я зараз тут намаляваў, убачу, першым двину там эти копыты. Вот все то, что ты вот так вот шмат вельмі нагаварыў зараз, ты можешь сфармуляваць одной короткой фразой, там, сказом, двумя хотя бы? Ну, быть. И гэта можа быть, вот мы пока подадим як нацыянальная ідэя, проект нацыянальной ідэі от Карпова. Быць заможнай нацыяй, якая усведамляе сябе як нацыя і дзе культывіруецца пачуццё самапавагі грамадзян да сябе. Гэта вельмі важна, пачуццё і нацыянальнай павагі да нацыі, і пачуццё павагі да сябе як чалавек, як да чалавека. Гэта там у тваім спічы яшчэ прагучала такая думка, што калі мы гэта будзем абмяркоўваць по-беларуску, то есть вот мова, яна важная ўвогуле для і выжывання нацыі, і фармулявання нацыянальнай ідэі. Блин, я сто разоў уже размаўляў з людзьмі на гэтыя тэмы, яны мне кажуць: «А вот Америка, яна жыве без мовы». Я кажу, что чалавек можа нарадзіцца без яек, мужчына, да, і он будзе все адно мужчынам, ён будзе жыць і, может быть, будзе жыць лепей за цябе. Але казаць, что вось у меня оторвало одно яйко, и это, блин, ну и что? Ну, никто не скажет, что ну и что. Потому что с двумя яйками лепей. И калі у тебя было, то ты як бы зацікаўлены тым, каб захаваць цэласнасць свайго арганізму. То есть мова — гэта яйкі нацыі. Гэта як яйкі, да. Без іх можна, але ну, камфортнасць жыцця будзе крыху ці не крыху. Ну і зноў жа гэта памнажацца цяжэй. Да, у нацыянальным сэнсе таксама. Да, можа быць, такого вот сённяшняга дню ты казаў, такая добры такі сама выраз быў ці вобраз, калі упёрціся усімі там чатырмя канечнасцямі у сваё і яго неяк там адстойваць, бараніць. Вот. Беларус знаходзіцца ўжо на тым этапе развіцця, калі ён павінен упірацца двумя канечнасцямі. Добра. Ногами. Короче, белорусская национальная идея: помни о яйках. Да. Я да упёрціся і спрабаваць вот нешта там адстойваць, бараніць, не бараніць, ну, нешта там даказваць. Тое, што адбываецца сёння ў Курапатах. Вот як ты, твоё стаўленне і твоя ацэнка? Это вот той же самы Міраслаў Лазоўскі кажа, што вот зараз, дзякуючы гэтаму, адбываецца нейкая камунікацыя ўнутры грамадства. Ты бачыш это? Супер, на самой справе беларусам, я маю на увазе нацыяналістам нашим, нам, то бок, не хапае вельмі прагматычнага такой штукі. Карацей, гэта вельмі круто, калі ты пачынаеш абараняць тое, каштоўнасць чаго зразумела ўсім, пачынаючы там ад дворніка Пеці і заканчиваючы там нейкім высокалобым прафесарам. Таму што калі ты там, ну, я не ведаю, выходзіш за нейкія там эканамічныя лозунгі супраць там інтэграцыі з Расіяй, у тебя ёсць прадмет для За мільён дыскусіі. новых працоўных мест. Да, ну, с улікам Раманчука за мільён адзін. Значит, вось. А калі ты бароніш вось такія штукі, типа Курапаты, і табе нават там можа там это дворнік Петя умоўна залупнуцца і сказаць, типа: «А чё ты? Ну вот эти вот там же у нас везде кости». И ты ему маеш магчымасць за 2 хвіліны сказаць, что секундочку, там пытанне не ў тым, что это у нас могілкі як паўсюль, а гэта месца злачынства. Раз. І Мы баронім на самой справе месца злачынства, а не просто нейкую грамадскую, не грамадскую, муніцыпальную свалку касцей, разумееш, типа там звычайных могілку. Гэта розныя рэчы. Ну і плюс человеку вельмі лёгка надавіць на сентымент, сказать: блин, там 40 мільёнаў чалавек загінула, расстраляна. І ў гэты момант, калі ты становішся зразумелым на маральны план, са сваёй маральнай планкай для кожнага, то для цябе, як для беларускага нацыяналіста і папулярызатара всяго беларускага, гэта вельмі выгадная дзелянка, якую ты акучваеш. І таму вось гэта вельмі добра, што яны пачалі там сваю херовіну это выдаваць, таму што наши пацаны могуць на глебе супрацьстаяння з імі быць большасцю. Мы не так часто бываем большасцю, і тое, што мы зараз большасць маральная, і мы можам кожнаму за 3 хвіліны растлумачыць, чаму мы правы, а яны не правы, пачынаючы ад карупцыйных схем там і заканчиваючы нейкім там маральным аспектам, это вельмі круто. І чым часцей беларускі нацыяналіст будзе прысутнічаць у ролі чувака, які змагаецца на баку большасці з херовай меншасцю, ну, тым ён будзе папулярней, это круто. Ты сказаў, что гэта тое, что там адбываецца, зразумела ад пачынаючы кожнаму, пачынаючы ад дворніка да высокалобага прафесара. Але судзячы по тым, что гэта ўсё ж таки адбылося, гэта незразумела як бізнесмену, так і які пачаў там будавацца, так і чыноўнікам, якія далі дазвол там будавацца і межы ахоўнай зоны падкарэктавалі. Зміцер, ты уяўляеш себе, колькі бабак ввалілі, допустим, бізнесмены, каб на нарвежскім шельфе, там, калі я не памыляюся, пачаць нафту добываць? І ў выніку апынулася, што чуть там пацаны не пралічылі. Да? Ці недзе там, ну, что-то, карацей, яны там, карацей, бабки вбухивали, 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 а высветлілася, што ўсе гэтыя там мільёны, там, ну, мимо кассы. Ну, да, бизнесмен, калі ён бизнесмен, хотя, шчыра кажучы, я таксама не крыху бізнес-логіку не разумею, потому что бизнесмен занимается бизнесом, а тут человек упирался просто двумя ногами для того, каб все яго ўспрымалі як мудака. Ну, як? Ну, вот, ну навошта? Ну, отвали ты на 300 метров. То бок, тут же праблема не ў тым, што ён там пабудаваў, а ў тым, што ён дэманстратыўна сказаў, што месца вось вашай гэтай нацыянальнай памяці для мяне каштоўнасці не ўяўляе. Ну, ён гэта показываў дзень за днём, год за годом. Теперь вот эти орки там, которые типа ахоўнікі там носятся, да, там, гэтыя менты наши, которые приезжают, такие, гэтыя абцяжараныя интеллектом, такие глядзяць широко расплющенными вачами на все гэта, с отвисшей скивицей, и так протоколы гэтыя выписывают, типа, як в цирку в першы раз, разумееш? Ну, і все гэта в сукупнасці такая мярзотная дастаткова карціна. І тое, что там вось гэтыя 10 там з паловы чалавек стаяць, я вот в пятницу хочу, мне там Дашкевич прапанаваў, кажа: «Давай подъедем», я ж тут зараз за городом. И вот мы подъедем, ну, хочется примазаться до чужой славы, як заўсёды, в апошні момант хотя бы. Вось, і супер. Мне это вельмі прыемна, это класс. Добра, вот прайшло некалькі хвілінаў, ты зараз можаш паўтарыць сфармуляваную ўжо табой праект нацыянальнай ідэі ад Карпова? Теперь я просто спачатку пачну. Значит, это нацыянальная ідэя, это ў тым, каб у нашай нацыянальнай дзяржаве з улікам людзі паважалі сябе, ну, дзяржава, скажем так, калі мы кажам про все-таки нацыянальны проект, мы дзяржаву выключыць яго не можем, да? Я хочу бачыць нашу краіну і дзяржаву такой, каб яна спрыяла самапавазе нацыянальнай і самапавазе грамадзяніна да сябе, як да грамадзяніна, як да чалавека. Я хочу жыць у заможнай, бяспечнай краіне с моцным нацыянальным кампанентам, да, і самапавагай грамадзянаў да сябе, як да прадстаўнікоў нацыі і як да біялагічных асобінаў там і грамадзянскіх. Ну, так. Ну, я не рыхтаваўся, но больш-менш я, калі б я там посидел бы, я бы написал бы тебе это все больше стисло в один сказ. Ну, я попрошу, каб ты написал, Максим. Ну, я сейчас услышал такую нагорную проповедь. Иисус, белорусский Иисус Карпов вышел на гору, и вокруг него расселись ученики, и он им начал говорить, типа там, уважай белоруса за то, что он белорус. Я не так не кажу, это ты так кажаш. Это сам, учи белорусскую мову, ешь белорусскую кухню, барани свое. И это самое, грубо говоря, нам нужно еще четыре евангелиста, которые это все запишут и Разумееш, распространят. Ён сам запіша, ён А, ну вот, это Просто на самой справе бачна, что Максим, вот это называется, ён засынал вчера вечером, и он придумал, что бы Карпов не сказал, Я гэтаму мудаку напрыканцы лажану яго вось такім чынам. У яго было 10 заготовок, потому что, ну, гэта абсолютно мимо. Вот, ну, я же не про гэта казаў, Максим. Ну, я разумею, что тебе трэба было просто все одно мяне прынізіць і плюнуць у мой бок напрыканцы. Ну ладно, дадзім табе такую мажлівасць, потому что, бачу, наша нацыя яшчэ слабая, тут 500 пацанов табе не валіць зараз за то, что ты мяне в эфире просто, да, Видишь, у тебя напрыканцы пока еще нет прынізіў. Даже 500 учеников, да, у тебя. Няма, Вот, да. ну, Ну, але ўсё наперадзе. Адзінае засталося Пойду в Курапаты, буду на крыжы гайдацца там. Стась, як ты лічыш, вот тое, что ты сказаў, в прынцыпе, прыгожыя словы, як нацыянальная ідэя, дзесьці нават параўнальная з амерыканскай, ну, тое, што я вычытаў, а не ты сфармуляваў. Вот, а як беларусы здольны прыняць яе? Я бачу амерыканскую ідэю, ну, блин, Не про амерыканскую, беларусы твою вот ідэю здольныя Так яна прыняць? Не амерыканская. Наша ідэя для ўнутранага спажывання. Амерыканская ідэя — это ці ідэя насельніцтва для, ну, як бы для ўнутранага спажывання, а нацыянальную я бачу якраз таки як экспартную. Ну, і зараз яе як бы адмяняюць на наших вачах. То есть пакуль нам трэба унутраная нацыянальная Так а ідэя, што? а пра такую знешнюю пагаворым пазней. А якая можа быць у беларусаў знешняя нацыянальная ідэя? Вільнюс адціснуць ці што? Ну, типа, ад моря до моря стаць? Проповедовать белорусничество. Так, ладно, окей, тады гэта ідэя, потому что мы ў адрозненне ад літоўцаў, якіх жыве там 4 мільёны, да? І яно 4 мільёны літоўцаў, ці 3 іх там, допустим, да? У Беларусі жыве типа 10 мільёнаў чалавек, але нас як літоўцаў на самой справе, в лепшым выпадку там 3 мільёны. У нас, окей, беларуская нацыянальная ідэя — гэта зрабіць з 7 мільёнаў беларускага насельніцтва, які у нас ёсць под бокам для асіміляцыі, вось зрабіць з іх беларусаў, нармальных чалавечак. Не просто насельніцтва, а беларусаў. Вось, калі ласка, наша экспартная нацыянальная ідэя, прычым, што охренительно, яна яшчэ ўнутры нашай дзяржаўнай межы. То бок наш унутраны экспорт на самих сябе офигительно — рабіць беларуса з суседа свайго. Але заўваж, такая глобальная ідэя, ну, амаль як у Дзерманта с этими там Ассимилировать глобальными. 6 миллионов белорусов, зрабіць з іх беларусаў. Ну, чым не ідэя нацыянальная? На гэтай вось Благодатной ноте. Да, і скончым нашу сённяшнюю размову са Стасем Карпавым. Гэта была А вы ідэя мне. Да. А вы тебе. Алілуя. Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук, Стась Карпаў. Папа Минский. Дзякуй. Ідэя X на Еўрарадыё.